Павінна было пайсці. Прывітанне мае шаноўныя. Мы, як заўсёды, пачынаем даволі рана. Так, дзе ж моя трансляцыя на ютубе, каб яе знайсці ды кантраляваць, што там дзеецца на ёй? Як заўсёды, яна не на хоумпейджы. Добра, знойдзем і так. Што мы без рукі, хіба што, так? Вось і народненькая. Ці гук ідзе? Ці народненькая. Ці гук? Гук ідзе, добра. А таму мы пачынаем. Што мы сёння будзем з вами рабіць, даражэнькія мае? Мы сёння будзем здымаць з вами зорачкі, якія маюцца ў нас. Дакладным я маю на ўвазе X5, то бок у нас ёсць 5 пракачваемых танкаў, якія мы будзем здымаць, а потым сканцэнтруемся, як заўсёды, на адзнаках Е75. Чаму так? Да таму што я так захацеў. Не, карацей, я вырашыў зрабіць гэта такім чынам, бо господі, мінулым разам мы з вами фармілі. Вось, у гэты раз я ўсё ж такі хацеў бы мець магчымасць наблізіцца да гэтых трох адзнакаў, бо надаела. Ведаеце, шчыра кажучы, ўжо так надакучыла гэта ўсё таптанне на месцы. Зараз я знайду вось гэтую галку, якую так засейвлюся, і пакажу вам, чаму гэта ўжо надаела. Калі мы возьмем Е75 і паглядзім на ягоную статыстыку. Так, дзе ж яна, чакайце. Інфармацыя. Не. Да статыстыкі, господи. Я ўжо нічога не бачыў. 1275 баёў. Заенчыла. Верце, заенчыла. Хочацца ўжо гэтыя 3 адзнакі зняць. Разумею, што рукі крывыя, рандом дурны, але ўсё ж такі трэба неяк скончыць з гэтым. Таму зачынаем, як заўсёды. Так, адсюль. У нас, калі што, новая гармата тут. І паціху будзем набліжацца да гульні на Е75. Спачатку зоркі, так бы мовіць, размінаемся, трошкі ўспамінаем нешта тое, што запамятавалі ўжо, а потым будзем нагібаць, вельмі намагацца накідваць. Найменшая колькасць шкоды трэба даваць. Гэта 3000, а лепш трымаць 4000. Каб з гэтыя здабыць 3 адзнакі. Адзінае толькі я не паглядзеў, якая там статыстыка ў мяне за сесію, бо ўжо 300 баёў на ёй маецца. Вось, а трэба будзе неяк. Я на гэтым танке ўжо хіба што гуляю які? Бой 10, і гэта 4-й раз, калі я трапляю на гэту мапу, на гэты самы. Не на гэты. Можа гэта нават 5-й бой з 10, калі я трапляю на гэтую мапу. І там і па абодва бакі, але найчасцей сюды. Гэта дзіўна. Гэтая гульня не перастае здзіўляць. У гульні маецца 42 мапы. Чаму для гэтага танка менавіта гэтая трапляецца? Насамрэч я не супраць. Бо тут хоць настрэльваць можна. Выдаваць больш-менш якасныя баі і так далей, але не заўсёды ж. Гэта ж рандом. Так. Колькі ў нас? Ага, нашыя не паехалі. Нашыя не паехалі на левы фланг. Ох, доўга ляціць. Ох, доўга ляціць. Колькі яно ляціць? 1,5 секунды, так? 1,7 нават. Вай. О, коня засвяцілі. Чакай, зараз трэба гэтаму дапамагчы. К-91. Восемь, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ты сапраўды тут просто стаіш? Я не памылюсь, ён просто ў гэтых мыс стаў і ўсё? Бляха, не, наша команда нешта адгульвае такое.
Яны нават не свецяць жа ж левы бок. Не, усе свецілі хоры. Хіба што гэта робіць хоры. 2 секунды будзе ляцець. Жудасць нейкая, слухайце. І ўсё. Это што было выпадкова? Бу, мінус. На, 290. А перанабіванне ўжо па-за 30 секунд. О, прывітанне ВРВ. Ты сёння адзіны пакуль. Неяк ты хуценька далучыўся. Колькі? 5 хвілін толькі трансляцыя, дзе ты ўжо тут? Дык ён жа ж падох, чаго ён хоча ад мяне. 1-0. Чакай. На. 346. Прыемна. Так, мяне бачна ці не? Спадзяюся, што не. Нешта то яна ж занадта пасіўна гуляе. А, ён вылецеў, ці што гэта? Ён у іншы бок глядзіць. Вай. Хлопцы, тут трэба таму дапамога. Блядь, ну куды ты паляцела? Самый низ, твою дивизию. Там с правого боку 704. Ось він. Ай-яй-яй-яй. Хіба што пасля стрэлу яны не засвеціць. 3, 2. ТВПХ приехала дапамагаць, вельмі добра. Ай, ну. Як ён увернуўся ад гэтага снарада. Еще 7 секунд. 6, 3, 2. Паскудство. Что ты накидываешь за хмызу? Я нават бы сказал не только за, а у хмызу. Эй, тут засталося толькі 2 арты. А ну стой. На, поехали сдыхать. Так, что у нас наступное? Хэвик, нехай будзе. Як учарашні дзень прайшоў для цябе? Ці ўсё добра ўвечары было? З той працы, якая накаціла? Гэта мапа не дзеля гэтага танка. А у мне яшчэ абсталявання няма на хуткасць. Все равно прыйдзецца ехаць прямо просто. Будем намагацца алею адкідаць, калі нехто там з'явіцца, тыпу ЛТ.
Я тебе больше скажу, я ее 10 за годину после стрима разрулил, то бок не оставлял на вечер. Усё зрабіў у дзень. Было натхненне, ну вельмі добра. У мяне таксама учора даволі добра склаўся дзень. Увогуле нічога такого кепскага не здарылася і ўсё зрабілася. Не зрабілась, а я зрабіў вельмі добра. Карацей, ўсё, што запланаваў, нават трохі больш атрымалася зрабіць. Так што напрыканцы дню быў такі, ведаеш, вельмі добры настрой. О, шкода. Курвіска, але з-за таго, што няма турбіны, я не паспяваю да яго. О, тут і 7. БЗ кінуўся ў яму, ну такое сабе. Потым з'ездзіў з сябрам у кальянку, пагулялі ў цягніка. Я, до рэчы, не разумею тых, хто кальян любіць, яно, ведаеш, нешта для мяне. Не для мяне, вось так будзем казаць, таму што я разумею, што ёсць людзі, якія паляць і смаляць і так далей, але ні тое, ні другое я не раблю, таму для мяне адпачынак гэта, ведаеш, змена абстаноўкі найчасцей за ўсё. Да блин, кто-нибудь засветить кого-нибудь на зеленце ці не? На гэта выходзіць нельга, бо мяне адкідаюць. Так, наступны барабан будзе ўсё ж такі кумулятываў. О! Выйшаў, даў тыку. Так, у нас, калі што, БЗ ад'ехаў. 103, яшчэ 14 секунд. Трэба больш улева ўзяцца, каб і з 7 не выходзіў. І бясплатна не адкідваў. Падпаліў. Так, ну гэта збольшага замена алкаголю, плюс мы вельмі жорстка рэгламентуем, каб збірацца па выпадках. Ну і на кальян трэба наганяць мінімум 2, лепш 4 на одну дудку. Выходзіць, ты глядзі на яго паскудства какое. Так, трэба Е3 неяк здуваць усё ж такі. Бо ён занадта блізка да нашых пад'ехаў. Не, гэты гад мяне засвяціў. Дзе ты? Большего гутарня, пакуль адзін дуе, другі гаворыць. Ну так, это зразумела. Дзеля гэтага ж збіраецеся разам, правильно? Ах, я его не бачу, не хватае агляду.
Ой-ой-ой. Кого нема? А не, ёсць. Да, што гэта за мною пазіраю ўсё ж такі. А гэта што, гора? А ну-ка. Ой-ой-ой-ой-ой, я запоздно поехал. Я запоздно поехал и... Да заенчую, ты паглядзі на гэтае гаўно. Выходзіць і бясплатна кідае. Да давай ужо, ну, аглушэнне, спаўзай. Ой-ой-ой, ой. Паскудство. Ну и плюс выходов на кальян тебе не смердит цигарками. Ну и ты дома не смалишь. Гэта зразумела. Змена абстаноўкі хатня на іншую. Каб размова лепш шла. А мне ўвогуле даволі неблагая ідзе гаворка і люблю з сябрамі так сустракацца, калі проста дзе-небудзь хадзіць, чым-небудзь яшчэ займацца. Бо для мяне сядзець на адным месцы, ну, гэта яшчэ для працы неяк, знаеш, ведаеш, нармалёва выглядае, а паколькі асноўная праца якраз звязаная з тым, што сяджу заўсёды, то ўжо у якасці адпачынку хочацца нечага іншага, пашпацыраваць, пагуляць іх і так далей. Так, город, лечи, что город. И поеду налево, за камень стану. А мне алкоголь так себе, могу жевать, але с кожным годом все тяжей. Все наступки, все тяжей и тяжей. Разумею, я уволю алкоголь не як это чекай. Не користаю, во. Не уживаю ні на свято, ні на що. База особисто по Вільні. До речі, я ніколи у Вільні не був. Ніяк ведаєш, колькі я відвідав городов у Литві, максима 4-5. Коли не лічить те, що близько до городні. Ось, а у Вільню так і не доїхав. Так, одразу становимся у самый кут. Так. И вот сюда. Куда ты поехал? Ну, вертайся. Альбо у вересня, альбо апошні тижні тижнівня, чому менавіта ў гэты перыяд? Так, зараз мы тебе трошки нервов пошкодим. 3, 2, 1. Оп, лови.
Коли один поедешь, то у меня в хаті є. Дякую. За пропанову, дякую. Ні, один я не їжджу. Як розумієш, у мене сім'я велика, ми завсюди разом. Четыре, 3, 2, 1. На, тримай. Да ёп, опять оно перелетает. Да что ж ты будешь робить? Еще тепло, але не спекотно. Плюс сотни студентов сюда приезжают по обмену. И в городе движ. Много ці шмат імпрэзаў усялякіх, канцэртаў і так далей. Наши, калі што, як іх артысты заўсёды прыязджаюць у Вільню. Вось колькі я сачу за імі. Я ж Наві бэнд, Дай дарогу, ці хто там, Вольскі яшчэ. Заўсёды ў Вільні сядзяць. Па некалькі разоў на год. Ну, чакай, дзе ты там? Ну і астатні уикенд месяца большасць музеяў бескаштоўна. Дарэчы, вось што ў Літве, што ў Польшчы класная тэма, што некаторыя дні ў музеях яны бескаштоўныя. Так, ты сюды хадзі. О! Гэта кандыдат на выбыванне. І глядзім. Хе-хе-хе. Мінус 1. Оу. Так, 7. Ну, за 7 секунд яны схавацца паспеюць. Але глядзі, што яны не хочуць стаяць сабе. На. Ай-яй-яй, нас тяжко позабирали. Обернись. ЦСК некая сыкливая, погляди, она просто целить в этой ЛТ. 4, 3, 2. А ну стой. Моё? Моё. Вельмі ўдала атрымалася. Ну-ка, гэта ў двоіх. О, яшчэ один кандыдат. Але 20 секунд трэба чакаць. Чакай, кажу, 15. Куды ты лезеш? О, нават 2. 4, 3, 2, 1. Стой, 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 стой. Ёсць, першы пайшоў. Каб яшчэ хто ВК засвяціў, то было б вельмі добра. Ой, ёб твой налево мать, Кілану засвяцілі ўсё, гамон. Дапамажы. Так, ну-ка. Эх, придется кидать.
Так, хто б яшчэ 110-го засвяціў, каб мы яго добралі? Было б няблага. Ой. 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2. Та твою мать. Я яго дабраў, але і мяне таксама забяруць. Ну, Хсор тупіца. Не глядзячы на тое, што прасіў дапамогі, ён нават не глядзеў сюды. Казліна. Эх! Так, Т-57. Ці ўдасца ў гэты раз нармалёвы бой выдаць на ім? Халера яго ведае. А калі ўжо выйдзе гісторыя РДР? Сюжэтная маю на ўвазе. Калі ты плануеш зняць? Ехаць ці ўлева, ці ўправа. Мне больш падабаецца злева. Едзем улева. Двадцать пятого? Праз 5 дзён? Гэтыя ўжо удвоіх тут лётаюць. Ну куды яно? Давай, Стол, ты дапамагай. Скоро, магчыма, тут і стаіць не ў дзвюх музах. Скіну барабан лепей. Альбо 23-го, праз 3 дні, магчыма. Так, абчакай, сёння ў нас чацвер. 25-е гэта такім чынам будзе аўторак, а 23-е нядзеля. Проехать, хіба што. Недзеля. Добра, добра. Буду чакаць. Ага, нехта стаіць, нехта стаіць. Чуеш ты 100? Нехта тут стаіць у іх. Блять. Курві скоты, поглядзі на гэта. Тест ЛТ, у іх тут хтось стаіць. Дурень ти. Нават я ведаю, хто Мантикора стаіць.
На гэта яшчэ прыбіццё павесіл, гаўнюк. Ой, бляха-муха. 1700 амаль што. Давай, давай, мне поўны барабан. Гебр тут, нішто сабе. Вось гэта нумар. Малайчына якая. Бачыш, ён мяне... Як гэта? Куды яно? Ажно ад чырвонай лініі кінуў і трапіў. Ай, крыўдна. У яго ж раскід такі далёкі ўжо, такі вялікі. Як ён трапіў? З прабіццём. Гэта несправядліва. Цяжкія танкі не павінныя пакутаваць у гэтай гульні. Т-62 не бачна. Ось тут нехто стоїть. Зараз мантикора засвітиться. Оу, тут гриль. Там яшчэ леопард. Ого! Нехто тут уже буде. І опускайся. Знову 4 фраги. А, ось ён. Ён не по червоній лінії, по центру стояв. Ну, 4 фраги. Але шкода зусім має, 2400 гэта мало. И, конечно, не удается икса снять из этой снайпер, у сенсі снайпер. Там же не было ничего такого. А, ты маешь на увазе, что фраги роблю? Что 4 фраги? Что на арте, что на Т-57? Это мається на увазе, хіба что так? Ну так, тільки добирав. Да я дав за усіми. Халера, бляха, не люблю я эту мапу.
Так, а кто направо едет? Ой, ой, ой. А направо никто не едет, глядишь ты. Так, ну и мы не поедем. Поедем налево. Так, патэнцыйна гэта праграны бой. Я б нават казал 70%, что мы проиграем в этот бой. Трэба схавацца, каб мяне з правага боку ніхто не высветіў. Дзе б тут стаць? Ось тут, магчыма. Ой, зараз ён будзе здзіўлены. Бліцкрыг першы ці другі. Гэта, калі я добра памятаю, глобальная стратэгія. Не гуляў. Т-57 Heavy. А ну. 4, 3, 2, 1. Что? 94. Ну. Сколько Wargame? Ну, военная. Яна, калі не памыляюся, вельмі падобная на гэтую. Hearts of Iron, ці неяк так. 5, 2, 1. З'елі. О, бачыш, ужо з правага боку, калі што вось тут нас атакуюць. І нам хана. Я б так казаў нават. Трэба павярнуцца. Ой. Трэба павярнуцца, бо трэба іх збіваць. Ну, хлопче, падстаўся. Даелі. Хто тут ёсць? Муц. Так, ён не поедзе, бо яго леопард засвеціць. Поехал. Бо леопард не глядзіць. А ну, стой. А тут і кобра яшчэ. І нехта яшчэ едзе. $275 мало. Так. Карацей, я чуў пра гэтую гульню, але не гуляў. 7, 6, 5, 4, 3, 2. А як ён ацаціўся так? Чакай, а чаму не 10 секундаў? Там же падоўга ты паплечнік наш не так хутка. Чаму ён ацаціўся праз 3 секунды, ці колькі там яго было? Кобра ўжо тут. Ой. Так, Лёва і іншыя будуць у цэнтру. Мне трэба цэнтр неяк закрываць. Бо тут я хіба што не выцалю вось гэтага хлопца. Захапілі.
Перемогли захопом, ну такое. Такое. Так, что там у нас наступное? AMX. Так, перамога, но огульне ведаеш, што перамога яна ідзе ў залік статыстыкі значна горш, чым накіданая шкода ці асіст ці нешта падобнае. I am Senna, and I never bluff. Так, баронимся. Неблага было б занять Шапатак, чакай, Пантера. І што у нас? Алты ніякіх не поедзе сюды. Так, я разумею. А не, вось, едзе, не едзе. Ён тут застаецца. Халера вас бяры. Як вы гуляеце? Эй, ну... Как тебе черти драли, божих, с такой докладностью стрела. БЗ. Где он стоит? Тут? Да. Криштиану 21. Глядите на его, на этого героя. Номад. Куди ти їдеш, Номад? Для чого? «178» приехал пострелять с позиции ПТ. Так, чекай, треба отказать. Дзвонить нехто. Так, ці гуляў я ў Анна 1800. Не, гэты жанр мяне не зусім прываблівае, і ў казакоў я таксама не гуляў, і
карацей, не зусім маё. Паглядзіш ты на гэта, а? We lost an ammo. Enemy armor is hit. Я ўвогуле з стратэгіяў больш за ўсё гуляў толькі ў StarCraft, то бок гэта, як ты разумееш, стратэгіі у рэальным так, RTS яны называюцца, Real Time Strategy. Сколь ён па мне кідаў адсюль. Але ніхто не свеціць. Ды і той, у асноўным, StarCraft мяне прывабіў тым, што гісторыя ў гульні даволі моцная, цікавая. Не ведаю, ці ты гуляў ці не ў першую, другую частку. Бо ў другой частцы і там і кат-сцэнаў даволі шмат, і карацей. Все гэта зроблена на вельмі высокім узроўні. Так, трэба тут будзе падняцца. Але падаецца мне гэта будзе памылка, бо даволі шмат патэх у іх. Ух, як паляцела крыва. Ай-яй-яй. О, Янек, здароў, вітаю табе таксама. Вельмі прыемна, што ты завітаў. Чаму учора не прыйшоў? Я табе планаваў віншаваць. У цябе ж вакацыя пачаліся. Гэта ж такое шчасце. Я вел танковые калёны мотопехоты под прикрытием артиллерии. Ну, я разумею, табе больш падабаецца больш рэалістычныя гульні, якія маюць нейкі рэалістычны адпаведнік, тыя самыя танкі, пехоты і так далей, падраздзяленні, каб гэта не было проста нейкім такім марской пяхотай, якая была выдумана у якой-небудзь кніжцы. Ёб твою мать! Дзякуй, што жывы называецца. Я спадзяюся, не моцнае ДТЗ было. Першы дзень вакацыяў, ён у ДТЗ уліп на машыне ДВ. Да, блядь, што не ляціць такое сёння? Не, зато і зараз паляцела. Не хочется АДСУ Бартіну атрымаць, бо для чого адразу? О. Ай. Хіба што ўсё на гэтым. Што ж вы здаровы, гэта так. Гэта факт, я б казаў нават.
А хто вінаваты, калі што? Хто будзе плаціць за пашкоджаныя гэтыя элементы? Холера, я на слепой ПТ насвяціў 1800. Што? Як гэта працуе? Enemy armor is damaged. Enemy vehicle neutralized. We are done for, you clumsy fool! Да, я ляцеў, а ён ж пашоў на паварот, не хацеў адліда супыніцца, я яму дзвер. Дух, штук 3 вядзе мяне ў бой, ага. А калі што, мяне таксама збілі. Па тых самых прычынах, то бок чалавек, ён паварочваў налева, это было ў горадні, а я ляцеў на шосеры сваё. Там было каля 50-60 кіламетраў, бо трошкі з гары было. Вось. І ён такі, бляха, бачыць, што я еду, і тупо паварочвае, і застаецца, не памятаю, там, мабыць, метраў 15 мне толькі. Я па тармазах, але ён заўважыў, што ён не паспявае праехаць, нажаў на тармазы, і я яму, атрымліваецца, ў правае крыло, то бок я праз ягоны капот пераляцеў. Ну, такое ДТЗ было прикольное. 20 хвілін спрачаліся, потом запакоіліся, паціснулі руку. Але ўсё гэта на нервах. Жесть, просто жесть. Ян, мне падаецца, тебе трэба неяк перамысліць свае паводзіны. Ты так не лічыш? Чакай, там нешта было. Што у нас наступнае? О, дакладнае стрэло. Ёсць такое. Давай сюды. Згодны. Ну, трэба неяк. Калі я разумею, цябе каля 25 год, то бок у цябе ўсё яшчэ жыццё наперадзе, як ні круці. А ты так неакуратна з ім. Ехаў бы хутчэй, ён бы не паспеў павярнуць. Ехаў бы лягчэй трохі, марудней, то вообще паспеў бы затармазіць, захамаваць. Так, CS-63, нам управа. Карацей, у тебе, я спадзяюся, нічога не баліць. І ты у Мюнхен даедзеш да сваёй матулі. І ўсё у тебе складзецца. Не забиваем, мы не покупаем, там улетим, ну всему. У РВ своя логика. Так, даволі много танков сюди едзе. Глядзіш ты, за мною 6 на отстреле К. 91, то бок 7. Оу, М454. Наши кинули. Так, у них уже 2 унизи.
Наш подставился. Ах ты, курвіска, попал. Ён трапіў, ты паглядзі на гэта. Так, і сёмы. Да, блядь, да ідзіце ў сраку, заенчылі трапляць. Паскуды, бляха, крывыя. Дякую Богу, что мимо. Эй! Ту-ту-ту, нечто не иди. Это напруживая. Так, і сьомий, ти як? Два, один, ну. Подставишься, не? Контрпуш. Хлопцы, давайте контрпуш. О, добра. Добра, што ад мяне гэтае гаўно адстала. Так, як казалі раней, ну што гэта за гусарыкі, які дажу до 25. Гэта хіба што ў дачыненні да расійскіх гусараў. Мне падаецца, польскія ці беларускія гусары яны пражывалі больш цікавае жыццё. Нехто ўжо шмаляе перед Широнта. Суперконь не едзе. Я в чомусь полішив, что Суперконь поедет базу бараніць. Не. Ён з нами. Так, а ведаешь что? Так, там і сённым, ён броніць. Є соты. Так, стали на позиції ці ні? Так, стали. Ой-ой-ой. Это кто? Из сёмы. Откуль? Вот он из сёмы. Вай-вай-вай-вай, ховаемся. Да блять, альфа. Так. Мимо. Треба подняться на эту гору. И на... Блять, нет. Уже нельзя. Уже нельзя подниматься. Уже нельзя подниматься. И СТВ тут. СТБ. А ось СТБ треба буде збивати. О. Круто. Нема слова просто. Зашибись.
Ага, яшчэ не купілі ліцэнзію на трансляцыю еўра. Блядь, нешта з інтэрнэтам не тое. Сталічна тэлебачанне. Так, гэта французы так казалі. Паколькі арыстакратыя на языке был не очень, то яны ўзялі яшчэ одну чоткую фразу з французскай мовы, на якой размаўлялі. І стаїть у полі. Сховай свою сраку, де стріляй куди тобі треба. Нас тільки по одному тяжкому танку, їх є 100, у нас ВЗ-55. Де наш ВЗ? 8 їде, добре. Ты про War Thunder? І чому думав? Давно думав. Мене навіть схиляв до War Thunder знайомий з Білорусі. Але War Thunder гэта гульня расійська, я ў яе дакладна гуляць не буду. Ніхіра собі, вось гэта траплянне было. Покидать родную бульбу. Не, Wargaming сёння нават не бульба, яна ўсё ж такі, як бы гэта мовіць, даволі хуценька перабралася на Кіпр. Вось, і паколькі ў такіх абставінах, якія сёння існуюць, па-іншаму ўжо нельга, то яна стала заходняй кампаніяй. На жаль, усе яе праекты апроч танкаў, яны сол-сол, не такія ўжо прыбытковыя, каб гэтым таксама ганарыцца можна было, але і танкі, слухай, вельмі круто выстрелілі. Ужо так, ну так. Ну што, поехали займаць цэнтр? Засвяціўся, не? Не. А не, засвяціўся, паглядзіш ты. А ну перакидваемся на подкаліберы. Блять, як яны трапляюць? Што па CS, што зараз? Прамое траплянне, і ўсё на гэтым.
Кораблі топ. Ну, я ж казав тобі, да, што я гуляў, учора мы з тобой калі што размаўлялі, што памятаю пра караблі. Сапраўды, гэта добра гульня. Адзінае толькі, што геймплей, ён такі даволі марудны, але больш разнастайны. Калі не памыляюся, там вельмі многа змянілася з уводам гэтых авіяносцаў і падлодак. Адзінае, што распрацоўкай караблё займалася Леста, тым не менш. Зараз яны ўсё ж такі таксама, як і танкі, яны раздзяліліся на расейцаў і на ўвесь астатні свет. Еча шэраць. Так, а у іх ЛТ засталася жывая. 100% яна тут стаіць, гэта ЛТ. Там і авіяносцы, і падлодкі. Ну, я калі што у Ютубе гляжу за расейцам аднім, як яго, снайпер, что-то, нешта там такое. Вось ён таксама сеў на караблі, ён не робіць па іх відэа, але вось колькі я гляжу ягоныя танкавыя віды, ён заўсёды іх ухваляе, яму вельмі падабаецца, асабліва на авіяносцах гуляць. Ох. То бок там сапраўды нейкі такі цікавы геймплей. Калі є жаданне, можам в караблі пагуляць, я не супраць. О, гляди, кого я заўважыў. Прывітанне. Мінус. Ух, хто там, гриль. Ён адсюль будзе шмаляць. Под каменю. Король ляціць, ну. Вось адсюль ён будзе шмаляць гэты. Так, але што 4 ПТ? Ну 4 ПТ гэта даволі шмат урона за стрэл. Нема, не трапіў. А тут засвечаны, добра. Ой, не люблю я гэтае стаялава, зараз я збрэю гэтае ЛТ. Не, паскуда. Будеш ведаць, як людзям перашкаджаць гуляць. Ой. Зараз ён тут будзе. Альфа вылетела. У меня, конечно, 390. Ух ты. Перемога. Эсмінцы, крузаки, рамбуй. Не, на Одесі рамбаваць ніяк. Там няма броні у бортах. Ляці до царквы. Ну так, про царкву. Так и атрымалася. О, у нас 4. Хіба што Аня прийшла. Аня, ты тут ці не? Ці можа гэта нейкі залёт? Учора, дарэчы, быў прикол. Яшчэ да твайго прыходу в РВ. Я... Карацей, што... ну так, у меня ж былі гэтыя... Еўратрак-сімулятар. Нейкі хлопец там заляцеў. Прывітаўся, казаў, тыпу, давай у канвой, а потым пачуў, што беларускую. Як ветрам здула.
Нават не дачакаўся майго адказу. Просто ў секунду адлецеў. Вітаначкі, а не вітаначкі. Трэба падумаць, як нарасціць гэтую аўдыторыю. Але галоўнае, каб не праз гэтыя накруткі, бо накруткі нахер не патрэбныя. Дарэчы, па аўдыторыі ВРВ у цябе 300, але ты кажаш, мноства людзей з Казахстану глядзяць. Я так разумею, мову ўсё ж такі абіраюць расейскую. Праз TikTok. Ну ты казаў, калі мы з тобой размаўлялі. Напіліць гэтых кароткіх відэа і праз соцсеткі. Поворачивай, куди ти? Соцсетки. А паколькі я такі сабе сацкіст, то ведаеш, я ў гэты... Карацей, я не маю вялікай надзеі на гэта. Я ў гэтых соцсетках не шару. Як пазіцыянаваць, як людзям казаць што-небудзь і гэтак далей. Калі што, Аня ведае, у яе там інста цвіце і квітнее і пахне. Трэба, каб яна нешта мне падказала. Бурасик ужо з паловы хп. А я калі што, дарэчы, я табе не казаў, я на адным з каналаў, бляха, стаіць ужо 750. Я рабіў гэты кароткі ролик. Мне не спадабалася тое, што я на яго страціў каля 8 гадзінаў. То бок, напісаць гісторыю маленечкую, запіліць, адсняць, потым монтаж і гэтак далей. Усё гэта адняло часу, а выхлапу ввогуле не было ніякага. Так ты ў гейміне запішы, тебе дадуць гайд. Гейміне напішы, гейміне. Што за гейміне, чым яны займаюцца? Т-69 даў жыццю тут. Трошки просрацца. А, страшно стало. Тікай. Да назад. Куда ты полетел? Так. -1. Нейросетка в угла. А, у гэты раз ён трапіў, бляха-муха. Я тебе зараз натяну вока на жопу. Ух ты. $185. Ой, який добрий ти хлопець, а? Блять, як учасно, поглядіте на гэта. І ён мяне пхнув акурат у той самий момент, коли я стріляв.
Так, ну что, саджаемся на Е75. Девятки, десятки. Коли что, настрелять можно, але где? 257, 705 и 2 кони. Вай. А у нас 215 и Т-57. Ой, тяжко будет. Джеміні, я спочатку подумав, що гэта нейкая кампанія типу Genesis. Ось тільки зараз успомнив, що Genesis зовецца беларуская кампанія, яка займаецца дадзенымі беларусаў. Это 10 и 5. $545, добре. Ну, конечно, тут супер конь з'явився. Так, я не хочу выходить на их. Я не... О, БЗ ты, конечно. Ты не Стас БЗ. Ага, одразу, слухай. Нават без вагання, просто дав і все. Куди він трапив мене? Просто в голову, паскуда. Флешбеки з кораблю. Хлопці, допоможите. Супраць конёў гэта такое сабе вайна. Уже -1. Погляди на их, а? Тяпку богу, у меня альфа хоть вишейшая за ягоную. Оу. А його альфа прийшла, сука. А это не он, 268 приехал. 2300 Коли закидываешь на другий бок мапы, а потом нашивка цитадель хиту потопил.
О, не зауважу, Аня писала, у сина запитай. По тиктоках. Дик у його ж нема тиктоку. І он на гэтым сидів. Лайк ці ніяк, так називалася та дурниця. Так, 111, 39. Качать. Что у нас тут? Да, повороту шасси горизонтально наводено. Хай будь гэта. Ёсць тикток. Я не ведаў, што ёсць чамусьці. Тое, што яны глядзяць абодва, маю на ўвазе сына і дачку, так, ведаю. А тое, што іх канал, хаця б адно з іх не ведаў. Так, пакуль нема Е75, на чым будзем катаць? Хай будзе МБТ, путнешкі фарм, трошкі фарм будзе. Так, мы у топе, поедем на гору. О, глядзіш ты, калі мы назбіраліся ў чатырох, нехта пяты зайшоў. Цікава, ці выпадковы чалавек, ці сапраўды. Нехта з гледачоў, прывітанне табе, хто там далучыўся. Так, CDC. Так, CDC не проблема, коли что. Мы его хутко обойдем. MX-30 так само невеликая проблема. Кто там апроч CDC еще будет? Т-44. Давай, 4 секунды. 3. Ах ты. Ще 8. Добре. Давай, приймай урон. Ох, Альфа 290. «300, что? Что за дек? Откуда такая альфа?»
Там Віпера, прожета їх ссор. А тех ссор стоит поміж будинінами ці дві там. Так, ён уперед поедет ці взад. Хіба що уперед. Є, турбобой, як завсёды. Так, два глядачі засталися. Хто это? Было опять только что. Куди поділися всі? А там пораження. О, Ян туток. Добре. Что? А, я уже спужався, что я больше за всіх накидав. О, и ВРВ тут так, добре. Самое надійне, як кажется. Изнанку десятки. Изнанку. Что будем робить? Поедем трошки влево в центр. До речі, в РВ не гуляє у танки, а Ян, ти, коли я добре пам'ятаю, ти давно гуляв, годов 7 ти казав, так? Назад. Навіть 10 тому. Холера. Это уже зовсім інші танки. Не то, що 10 год тому. Є 100, а ти куди? А чому ти ще за мене? Як це? Так, о, добре, я уничку стану. О, прилетели, бляха. І куди вона зникла? Це нахер. Ой, гульня просто не дає. Ну що, погандлюємо трошки товаром? Глядиш, ти хевіки ще живи. Где-то там кобра унизи. Я тебе унизи не допомогу.
тут знищить ворота, потім уже... Что? Мне подалося, ніби я не вистояли. Так, где ты наш? Блять. Это, конечно, не зразумела ў воплю. Як гэта? Не падабаецца гульні, дзе трэба шмат часу губляць, каб адкрываць. Зноўку рыкашэт. Куды яно ляціць, блять? Каб адкрываць нешта замест таго, каб адразу гуляць на тым, што жадаеш. На то яны завуцца умоўна бескаштоўнымі. Опять. Не, гэта здзек. Гэты бой гэта проста здзек. Затое ў іх усё атрымліваецца, глядзіш ты. Рамбы, не рамбы. Яны ўсюды трапляюць. Ты, блядь, 3 дакладных стрела. Нішто яму не перашкаджае. Ах. Поспею я центр откидать, а? Нарешті. Нечто позитивне відбулося. Так, Т-34-3. Ні, він мене покарає. Ой-ой.
А откуль? Не, треба ехать за маяк. За маяк так будет лепше. Т-54 добру справу зробив, зайняв маяк. Давай, подстався ще раз. Это приклад чоловіка, який не ведає, що таке МБТ, що у його є механізм дозарадки. Так. Ось так хіба що буде лепей кидати. Так, один есть, я его заберу. Главное, каб ён помылился и забылся, что я тут есть. Этих еще тримаюсь, добре. Так, другий набой есть, зараз третій буде. А що ти маєш на увазі? Вирви, що значить злопав легкого? Это як? А, легкого танка. Ой, та наш, ти помилився. Вельми моцно помилився. Але ён паспеў скрыцца, ты глядзіш. Хуткасці хапіла. На жаль. Колеснага француза, так. Да ёб твою налево. Так. Глядишь, что голова на плечах мается. Сейвится добре. Але ми так само не дурні. Ну что, какие ставки? Кто тут есть? Номад, давай уперед. Не бачу.
А тут нікого і нема. Усьо. ВЗ оказався на базі. Нема, бачиш, помилилися усі. Гэтых хлопцаў, якія на базе заўсёды стаяць, іх ніхто не можа прачытаць. Яны самая непрадказальная асоба ў свеце. Бум! Одно ёсць. Другі ёсць. Артат ідзе. Ну что, удастся мне его забить или нет? Чотири фраги знову. Ха-ха. The seasons come and go like thoughts of you. Мне ж на плюшку дали якусь. Like a wave returns to the sea. Иди into отсюда. the blue. They change but in a cycle that I can't look. Ну, знову на нео 4 фраги. Так, наша мета кидать 4000 плюс на Е75, покуль не було такого бою. Так, по кольке 6. Не, у них 5, у нас 6 тяжиков. 50 ТП, 75 фаза, 3 семерки и что еще? Т10. Ну, коли пошансует, то можно отгулять нормалево, главное капеллова танковала. Поедем на правый фланг. В самый конец. Дмитрий Нарышкин. Дмитрий Нарышкин наведаю тільки одного, який ФСБ контролює на сьогоднішній день у Росії. А так ні. Чим він займається Дмитрий гэтым? Стендапер. Магчыма сярод іх усіх стендапераў і гляжу. Бо так поімённа іх не ведаю, але ось групоўкай такой. Сачу. О, гляди, хто тут. Ну, Альфа, ну чому 480? Так, хлопче, сиди отсюда. Віриш? Ти не допомагаєш, ти мішаєш, перешкоджаєш.
І знову альфу нема, 465, твою мать. Мне падабаецца гумарыст, калі пра варшаўскага казаць, які мае праблемы са здароўем, там такія типу не ДЦП, а там яго з гэтым з мышцамі праблема. Ён такі самаіранічны, ўсё такое, мне вельмі падабаецца. О, нарешті 588. Нарешті полетіла альфа. А, сма. Так. Його і гумор такий прикольний, видаєш? Ну, подстався. Т10, ну я бачу, тобі хочеться. Ну, Т10. І гэтае гаўно мне зноўку дае. Веру, яго прабіццё там неймавернае нейкае. Альфа летить, бляха, 600. 601 раз, 642 раз, ёб твою мать. Что за танк таки? Мы не просим. 588, так. До речі, мелкозеры высокі, што вежа. Не, уже ці не бачу яго. Калі што, я яго толькі бачу на гэтым Кубак Івуліна, калі яны рабілі, яны там, у іх свая каманда, то паўраўнанні з астатнімі так, ён быў даволі высокі. Ну, не сярэдняга, вышэй за сярэднім. Холера, бляха. Все нервы з'есть. Ну-ка, высунься, не. Сюрприз буде. Так, их фаза отъехала отсюда. Нам бы увалиться у всей такой шоблы. Попался. Попался. А где ж ты на Е75 стоишь там? Ха, перегуляв нарешті. Дві 900. Мало? Ще б 1000. То було б добре. Треба акуратно. Ну тут что-нибудь есть? Есть. Ой. Холера, перший раз бачу, как 3 семерки там стоять могло.
Што гэта за тактыка галактыка? О! Так, не круці вежай. Каб яшчэ ляцела, ця трошки. Не, на фланг нельга, бо там можа стаять... А, не стаіць. Там будзе стаяць толькі гэтыя. Арта. Та ідзі тут сраку. Ну, сапраўды. А дзе арта ў іх? Тут яна не кідала, так што, хутчэй за ўсё, яна... Вось яна там на востраве. На паўвыспе тою. На канцэрце Ляўчук яго. Дарэчы, ён жа сёння на канале «Загляне сонца» ён выпусціў відэо. Відэо вельмі прыемнае такое пра дачку гэтага Марцінкевіча Дуніна. Так, М54, 51, М4, 51 мяне перагуляю, яго хуткасці больш, таму станем тут. Мяне цэліў, паскуда такая. Гаўняная. Три тысячи, ну гэта ў нуль. Адзнака будзем. Дарэчы, які ўзровень у нас є? Три 3100 ціну. 89, тільки 89. Дунін, но не Марцінкевич. Крацей, калі не глядзеў, паглядзі. Вельмі добрае відэа атрымалася ў яго. Якія там было на К імя. Я ніколі не чуў пра яе. Пра гэтую дачку, але такая асоба была даволі бадзёрая. Так, хто ў іх? ФВХ ёсць, Фош ёсць. Карацей. Е100, Мойсхен. Гэта дакладна будуць у горадзе. Так, Епісь уже тут. Ужо чакаю кагосьці. А ну стой. Стой, фотку зроблю. Не зрабіў. О, Есоты, здорово. Як маеце? Ты глядзіш на гэта. У двоих адразу. Хлоп.
Синхронізація. Не кажи. Такі я ще б додали би до гэтага гук, ніби я на USB кабель подключили. Тан-тан. Каб вас черці драли, говняки. Так, мне тут не подобается. Стоять просто. Поехали, попробуем объехать по центру. Из третьей на 32 хп только. Бачите, його з центру і відкидали. Мойсхен едет. Мойсхен атакуя и... Не пробили. Єпісь вирішив поїхати у центр. Ну добре, давай. Так, мінус руховик. Упс. Випадково стомився. Бураск мінус. На гэта глядзіш, ты трапляе. Так, не разумею, чому Леопард не едзе Шеридана добирать.
можете мяне бачыць. Я уже шотны. Я уже шотны. Перемагаем ці не? Ну, як бачиш, 4-4 засталіся. 4-3 ўжо, але будзе даволі цяжка. У іх Шеридан, ён просто на зялёнцы будзе стаяць. Ёсць. Ну, хіба што перамагаем нарэшце. Так, а дзе калі будзе стаяць іхняя арта? Ці яна тут будзе, ці тут? Угу. Так, К0. Яна ў куце стаіць самым далёкім, то бок там будзе яе ЛТ стаяць. Так. Леопарду трэба вельмі сейвова гуляць. А я поеду па хмызах, калі што. Лак 8-8 это что? Восемь Шеридан. Сука. Одним стрелом забрал, да ёб твою мать, ну. Але ж крудно, блядь. Я разумею, что он мог меня пробить, але потрапил. Бесить. А гульня не дае. Не дае згулять нормального бою. 3000 знову. Трошки крудно. Не глядячи на то, что перемогли, все ж таки крудно. Зенитка у полі, разумею. Холера, ты до холера техники этой ведаешь. Поехали далее. Мы шукаем 4000 плюс. Гора наша ўсё. Едем у гору.
150Б. Ай, суперконь все пошкодить. Все попсує. І 2 фази нават. Оу. Буде тяжко. Гэта табе гульня навучыла усе гэтай тэхніцы. Так, 2 фази. Як з ними воювати? А куди ще ми поїхав? Не, нормальово, под мельницу. Давай тягни, руховик. Ну что ты еле-еле. 57 хэви у нас отлетить зараз. Йому тут недовго зосталося. Угу. Вай. Кепска 150Б отъехал бесплатно. Отдал барабан и поехал. Ось яшчэ один везе барабан. Хлопцы, дапамагайце, бо інакш. Габела. 3, 2, 1. И я не поспеваю. Я не поспеваю. Ты куди пробил? Так само у лючок. Блять. О, дякую Богу, залетела. Так, от этого хлопца отъехали, как у двоих. Лепи было стоять. Ай. А ну, стой, добре, забрали. Ён мяне бачыць, я яго не, як так? Так, зараз зараджу фугас, каб збіць гэты дом. І потым другі. Цешку нашу загнобили просто. Ой. И, о боже, ну что это деется тут? Усё познищали. Двигун выбили, усё выбили. А иди ты в сраку, я ще не пробил его. У іх арта працює по гори. Просто шалено.
нарешті. Блять. Просто. Закидали говном. О, потім, чекай. А там сутно звільні, що тебе дають узвод танку, роти піхоти, дивізіон РТ, задачі по мапі, треба організувати свій БТР і перемагати. Потім далі по вольні дають плюс узвод танка, отримуються роти і поширяють до 2 дивізіонів артилерії. І за з цього лучше одинки техніки, як ефективно перемагати. Тобто будувати одинку, яка перемагати буде. Як це? Вилічувати мету. Так? Мету, вольні, мету. Не мету, а мету. Ой-ой-ой-ой. Кунзепанцер, тебе тут не хапало на горе, ведаєш? Ще ГТ-50Б не добрав. Кривдно. І знову трошки кривдно. Так. О, 12. Мне нужна потрібна хвилинка, чекай. Hope you find what you've been looking for. Trust me, I don't wanna feel no more. Never mind. I'm thinking out loud before we draw a crowd. Reel it in, take it easy. There's no need to scream and shout. As far as I can see, my head think it's time for you to leave in peace. As far as I can see, my head think it's time for you to leave in peace. Never mind. I'm thinking out loud before we draw a crowd. Reel it in, take it. Так, я повернувся, пробачте. А танка ще нема? Ну, заметь, вольню все просто. РТ выращает 70%, остатнее 30 маневр танками. Но в некоторых випадках запрошуєш десант. Типу додаткова допомога. Ясно. О, ми у топі. Доволі весь 8 уровень тут. Так, ай, 50 ТП. Коли поедет, Карнарвон. Так само, коли поедет, будет такое себе. Ну, поглядим. Нам налево. Будем гулять ось тут. Давайте, хлопцы, кто со мною? Т-56, Т-26, Е4. Ах, это Перш, не? Сперш.
Ось і другім бліцкригу там паскладаней. У плане тактицы ці разнастайнасці іх адзінак баявых, што было цяжка вывучаць крацей. БЧ-12Т, Т-92. БЧ-12Т адляціць. Оп. Да, давайте наступны барабан, гэта будзе у нас голда. Опс. XMF, у нас 50 ТП приехал разом за мною. Эй! Ну что ты такие? Уже не мог не отказать. Треба было обов'язково трафить. Ух. Что, Максимыч? Action X тут уже. Ух. Так, что ты тут робишь? Что это было? Инфугасом стреляться? Что это? Там великая разнастайность. И тактика боевых одинок багато. Хочу собі гіру придбати на 20 кг. Так а що тут складаного? Мне вон было не зовсім потрібне насамрэч, але просто поехал, купил. Тым больш, што тут у Польшчы вельмі зручна, я купіў гэтую гіру з блінамі. То бок, калі ты трэба будзе паведзіш, просто купляеш бліны дадатковыя і ўсё. Так. We've hit them, but we didn't penetrate their armor. Ricochet. Enemy armor is hit. Ну што, трэба ад яго пазбаўляцца, інакш ён удваіх з лісам мяне тут і пахароніць. Penetration. Ух, добра, я прабіў. Vehicles had it. Паскуда! Я амаль што схаваўся. Трошачкі зусім засталося. Як ён выцаліў? Куды? Эх! Тым, што ў мяне падпіска на спортзале і зараз не трэба па сутнасці. Ты навогуле навошта яна табе насамрэч? Хадзіў у спортзалю. Я не памятаю, ты казаў пазаўчора, ці ты схадзіў, ці не? Просто такое ожидание. Хочу. Я зразумеў цябе. Хочу і ўсё. Хочу, каб была. Будзе стаяць вось каля манітора. Будзе на яе глядзець. А хадзіць буду трэніравацца ў мацоўню.
Сходил. Молодчина, что сходил. Все, не пойдешь, ці Сёння яшчэ другі дзень адпачынку? А ты ходзіш у залю 2 разы на тыдзень, я так разумею, так? Бо калі не памыляюся, у мяне быў сябра, і он так сістэматычна наведваў, то хадзіў раз дзень. Ну, то бок 3 разы на тыдзень. Панядзелак, серада і пятніца, адпаведна. Наших тут даволі шмат, так. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Задомінували там, гляжу. А тут? Ну, футюр памыліўся, ён адзін паехаў супраць усіх. Сёння 2-3, карацей, на гэтым тыдні у цябе дзве трэніроўкі будзе. Ой-ой-ой, што за лагі? 40.05 атрымаў па прысе. Алтеха, што ты тут забыла? Ну, конечно, яшчэ стрэліць гэтыя 40.05 ці не? Ох, і цяжка гэтаму танку ўскараскивацца куды-небудзь. Давай удвоих его задоминуем. Ну. 2. Поехали далей. Нон-стоп. Усё залежыць ад стану альбо сну. Ад стану. Маеш на увазе мышц? Ці што, ці настрою просто нейкага? Уф, адляцеў. І нікога не засвяціў. Што кепска. Так, яны тут недзе. Міма. Міма. Так само міма. Міма. Ох, неудзяжная гэта справа. Кусты праверяць, ці ёсць там хто ці няма. Давайте апошнюю бубэшку сюды.
780. Оу, по центру их AMX. Это кепска доволі. Так, тут треба акуратніше виставлятися. Бо отсюда уже кидають гэтыя патехи. А, ну засветим ці не когосьці. Ну, глядзі, я арыентуюся на аб'ём сну. Таргет групу мышцаў і агульны стан мышц пасля апошняй сканіроўцы. Нехто тут стаіць, але хто не зразумела. Ага, вось і першы. Міма. Как позбегнуть станов перетренинг альбо тренировок, коли я не поспел много. Зразумела, карацей, я, кажуть, бывае под настрой. Crashing down, and my feet won't reach the ground. Yeah, the waves come crashing down. When these waves come crashing down, and my feet won't reach the ground. Yeah, these waves come crashing down. Рикошет был, коли что. Снаряд вправо отлетел. When these waves come crashing down. I look for answers, I ain't finding loads. With me and you, you know I gave it all my life and Мимо. we drifted off and still it's left me with these giant В этот раз. nothing to fill the gap and all I feel is highs and lows. I pour a drink and sit and wonder why we rival lows. See, I was man enough to leave, you gave the final blows. There's many fish out in the sea, I guess what I suppose. I think it's time I let it go. А у меня ще обіду нема. Ще не ведаю, што сабе ды дзецям прыгатаваць. Трэба будзе нешта вымысляць. Дарэчы, учора заказалі на вечер себе суши захацелася. Такое говно неверагоднае ў Беластоку гэтыя суши, гэта просто трэш. Ой, Конвей, які ты добрый. Што ты там зараз адзін будзеш рабіць? Придурок, бляха, поехал кудысьці. 1900, 2300 на свету. Все равно говно атрымалася нейкае. Так, где наш МБТ? Так что, калі будзеш у Беластоку, ці недзе яшчэ тут у Польшчы, ведай, суши тут дажаў, но лепей самому крутіць. I've been waiting for excuses. I don't really wanna lose this. Been lying to myself. Girl, you know that I've been through this. Як, тим часом ми направо поїдемо. I don't think that I can do this. I don't think that I can do this. Багато дівно. Ведаєш, у Білорусі, ось, наприклад, у городі ніколи не було такого, каб я плявав себе в этой суші. Перший раз у житті ось тут відбулося, у Білостоку. По-перше, тут, коли купляєш їх, наприклад, у крамі сеткавой нейкой, то яны такія соу-соу. Ось. Але вже коли в ресторації ми заказали, тоді це було увогуле. То яшчэ ў Беларусі нават самыя горшыя суши былі значна лепшыя за тут сярэднія.
Рульки, рульку пані коханку. Ну, хто як любить. Я на вечерю докладно не люблю занадто гэта тлушчам, каб было. Максимально, что я могу съесть такого... Ой-ой-ой. З'езж маецца на ўвазе не полезны, не карысны. Господи, якія ты паглядзі на іх, а? То гэта бульба фры. Ну, та засмажаная. Усё. Ты глядзі, яны яшчэ перасвечваюць мяне. Да і як яны гэта робяць, а? Блядь. Не, сёння арта мяне просто вынішчае. Ты паглядзі, я не памятаю, каб яна так дакладна лупіла. А сёння просто кожным стрэлам амаль што трапляе. Penetration. 430. Ведаеш, ты тут не ў красную армію? О, гэты зараз мяне перегуляў. Ай. Салатик, творожок, йогуртик. Не, я таким таксама не балуюсь. Нормальная ежа. Простая каша, простыя стравы ці беларускія стравы. О, дарэчы, вельмі часта гатую сам сабе беларускія стравы. Прыкладу бабкі, прыкладу дранікаў. Мачанку. Што яшчэ? Конечно, запечанае ўсё, што толькі можна. Ці каўбасы, ці нейкія такія. Вось. Вельмі часта каша. Просто звычайная, крупяная. А што ў нас адбылося тут? 2400. У нас адзін блайнд заляцеў кагосьці. У фаша. У фаша 504. Мы ўсё ж такі трапілі яго. Хаця б адзін раз. Ой, але мы ў топе, так што магчыма ўсё будзе добра. З сямёркамі нават. Ай, ёб твою мать. З 18 000 хп трэба урваць 4 сабе. Так, хто супраць нас? 120, 50, 120. Так, 68. 65 тонн. І другі двустволка. Ну, паглядзім. Толькі обеды. Дарэчы, я вось, калі казаць пра абед, то абед я люблю наедацца, так. Як, ведаеш, як было ў гэтым, у лагеры савецкім. Першае, другое кампот. Так і тут. Десятый так само сюда приехал. Добро. Что у нас там стал? 730 стал. Ну добро, стой. Хочется тебе, стой. Ты гандона кусок на жуто. Все, що тобі треба ведать.
Хоча б гусню зняли. Гусню зняли. Так, а Гена знаходиться на... В этой, як її, прокаленная броня, ці ніяк так это модуль називається. Вообще не або что. А ну виходь. Не пробивает, никуда не пробивает. Так, тут мне не подобается гулять. Тут Иосиф встал на позицию, сколь можно менее бесплатно шкодить. Самирит и катаная броня. Нет, тут некий модуль отповедает за это, то бок. О, вот він. Поки що 2 стріли тільки. Выходь, покажите. Ай-яй-яй-яй. О, добре, по гусениці ще далі. Чи поспею? Ну! Він поспів довернуть. Ну-ка, ще висунься. Угу. Ой-ой-ой, фаза зробила нечто не то. Хто там сидить? Уже никто не сидит. Так, засталось только этого, 50-120. Не перехопить. Перехопили. Так, тут свалиться можно ці нельга? Я уже не памятаю, слухайте. Коли не помиляюся, то не нельга. Ти погляди на гэта говно. Як яно мене стреляло. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
хлопці, мене тут б'ють. Чим ви займаєтеся? І 2 рази не трапив, ну. Ти придурок, ти хоч бачиш, що він стріляє в мене чи ні? Ён же стреляє, блядь, ну на КД його зловіть чи ні? Ніки дурень, бляха. Блядь, ти полетиш? Третій стрел ніби куди. Нарешті. Осмелел. Я что, еще трапил в этого коня? Что мне это не подобается. Я поеду на базу. Так, я себе еще паприки острых привез, до речі, такая зелена, але остра, аж сльози йдуть. Типу халапеньї. Коли что, 704 меня за одного стрела забираем. Вай. На тебе. Так, треба неяк з артою. Де він там стане? Він за рогом стане тут, ага. Холера тебе бери. Так він хутко переїжджає туди-сюди. Так. Ой-ой-ой. Ось не гэта я не разлічваў, што ён тупо ў лоб поедзе. Ой, курвіска. Ну як так? Гэта я не даглядзеў. 703-го збілі, трэба было разумець, што ён з фул хп поедзе просто ў лоб. Каб 703 жыў, ён бы так не зрабіў. И это факт. Блять, вот это обзор. Так, калі што у нас по часе? По часе у меня засталось все каля 20 хвілінаў. Таму гэта 3 баі, прыкладна. 2-3 баі, як пойдзе. Десяткі, де на гэтай мапе. О,
50Б окей, Маус окей. Бюджеты 7 Панзеркампфаген. Это не окей. 50-120 норм, 75 норм, разберемся. З большого нормально. З большого нормально, треба тільки позицію зайняти нормальову. Глянь, Дискорд, я там фарминг симулятор накастомізував. Добре, добре, гляну. Давай наприкінці, перед закінченням стриму, то глянем. Так, Т-49 поїхав добре, але хто його прикриває? Конвей ні. Хлопці. Треба допомогти ЛТшці. О, зводимся. Мимо, бляха. Зато остатние не промахнулись. А ну, хлопці, ще ніхто є до того такому запою. Це гэта отсюда, ні, гэта отсюда ні. Нормальово його змило. 50-120 мне ось тут. Что? Маус? Что он тут робит? Ух, як полетело. Маус, стой на месте. Аккурат, коли перезарядился, и он поехал. Ну не, так нельзя робить. Да блин. Да что это деется, ну? Чему я не трапляю? Давай, Е75, трапляй, коли ласка. Блять. Эта гульня меня выбесит сегодня. Конвей фугасами його щекоче. Ох, як я сподіваюся, що з правого боку не буде ПТ. Хоп. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ну что, Маус? Чому я тебе поджечь не могу? Ну, подпалить же треба. Ух, подлетел яка, якосно. — 50Б, як ПТХ гуляє, ти погляди. Од'їдь, хлопче. Вельми небезпечно гуляєш.
треба увалиться туди. Покуль 50Б на КД. Я повинен поспевать. Что? Да-да-да-да-да-да. 4, 3, 2. Ну все, 15-3. Добре, що 2800 дав. Оу, 6900, ні халер собі. Моня, що ти робиш у этом рандомі? Так, а тут ми куди? Поїдемо туди, де тяжей. Два 60 ТП. Фаза одна йог. І з третій. Ну, можна відгуляти. Один тільки коли 60 ТП будуть на кумулях, то я можу відлетіти у касанні. З 2 стріли 1500 хп. Тобто 2 КД і мені нема. Так, фазы поехали по краю, так? Или только брасик? Фаза едет за мной. Тут мы маем Йохан. Може вниз з'їхати, коли що. О, їх доволі шмат-танко поїхало на правий фланг. Треба нам тут пхати. Ось тут фаза. Йох був. Ага. Там шапотак стоїть. Шапотак, шапотак. Где ты будешь? Ось тут ты будешь. Ой, ой, а что здарилося? Куда ты едешь? Ти глянь, який він хуткий. Что, он там так и будет стоять? Не? Отъехал. Отъехал. Так, треба розвернутися, їхати сюди. Ой, блядь, ну куди ж яно полететь могло, ну? Паскудная гульня.
Пиздец. Просто вынесли ногами вперед. Усю команду. Няўжо ў мяне толькі будзе фраг, больш нікога. Але крудно, гэта ж ваншот нават быў усяго. Адзіная шкода. І што, 15-1? Ну давай. Няўжо. Гледзяш, па ўсім так і будзе. О, не. 15-2. І пры гэтым гэты другі ён сам разбіўся. Мінус адзнака. Play me like a bass guitar, simmer down and mash me up, tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Drum me round in your red Ford, shivers down my spinal cord. О-о-о, так. І што мы тут можам зрабіць? Мне больш падабаецца тут стаць на рагу. Я змагу тады ў цэнтр трошкі пастраляць, калі хто будзе падстаўляцца праз гэтыя дзверы. І ў цэнтр па ПТшках. Так, ты гермас, ты гермас. Я ж павінен тебе сюды прабіваць. Просто не ляціць. 2 разы ўніз паляцела. Не пайшло. Не пайшло. Нема чаго з ім спрачацца ў такім разе. Што калі сюды даць? Нема трапляняў, нема. Та ёб твой, куды ты іх цэліш? Так, трэба ехаць усё ж такі сюды бараніць. А ўжо там не менш 2-5.
Поспел звестися. Это добре. М454. Ти не хапайся, все буде добре. Там на концепте 430. Ой, ти не такий незручний, слухай. Допоможеш? Центр тримають, треба тільки зустріти естех. І 75 вже забили. Так. Ну, не блага, сустрели. Валера, бляха, ты погляди, там суперконь стоит. Треба отсюда тікати, бо у перехростку станем. Что у нас тут? А, тут він був. Ой, а Микс подставився під кобру. Кока, забери його. Так, 705 добре. Сподіваюся, кобру ён заберем. Не заберем. Ой, чекай, а где? А хто? А як? Ні, тут нема. Проверил, добре. Добре, що проверил. О, бляха, у мене шкоди зовсім мало. Пять, 6, 3, 2,
Вось гэты халерны хлопец. Ён значна хужэйшы за гэтага. Ну што? Бляха-муха. І ён прабівае мяне. Ай-яй-яй-яй-яй. 2 разы. О! Ты ведаеш, чаму міліцыянеры ходзяць па дваіх? Адзін умее пісаць, другі чытаць. Трэці лічыць. Яны хіба што ўжо даўно па траіх ходзяць. Не бачу. Але они что, хочешь по 4? Не? Я такого не чуў, каб по 4 ходили. А Лера, 2900 всего. Так, Discord. Треба поглядеть, что там поназираю, как бы это интеллигент не нарабили. Так, глядим, что у нас тут у Дискорде. Причеп Кремпо 3 у 1. Беларусь 9-8. Чекаю, что это за грузовик таки у тебя. Ах, это ман. Отсюда не бачно. Ну прикольно. А гэта, слухай, такого прычэпа я не памятаю, каб без моду ён быў. Ты сам гэты зрабіў? Ці недзе мод узяў? Да яшчэ з поўным прывадам на ўсе колы. У гульне 22-й. Ну, то бок гэта моды, крацей. Ну, круто, круто. Не, выглядае вельмі добра. Выглядае суперскі. Чакай, зараз адкажу па працы. Не, у самой гульне? Та бок гэта не мод, ні што такое? Дзіўна. Я не памятаю таких. Может, у меня просто другая версия, не такая, как у тебя. У самой гульне, ясно. Карацей. На сёння ўсё, чакай, мне яшчэ трэба паглядзець, чы паднялася хоць трошки гэтая адзнака моя. Было 89,3, а стало 90,07. Холера, целый стрим и только 7 десятых. Жесть. Дякую великий тебе, ВРВ, что быў со мной сёння. Вось, вельмі прыемна з тобой размаўляць, вельмі прыемна, што заходзіш. Вельмі ўдзячны ўсім, хто быў сёння на стрымы, а таксама хто паглядзіць гэты стрым. Запісы ўжо за ваши падабайкі і так далей. Сустрэнемся заўтра. Заўтра у нас будзе Евротрак симулятор. Будзем працягваць. Хіба што заўтра мы выканаем лайка фама дасягнення. Вось. А далей трошки поездзім на цягачах па Еўропе. Яшчэ раз дзякуй, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну і пабеда будзе за намі. Перамога будзе за намі. Да павышэння.